Беларус беларусу настолькі гэта дае цеплыні, дае надзеі на тое, што мы разам. Мяне сустрэла беларуска, убачыла, падышла да мяне. Яна проста мне ўсунула грошы. Усе плакалі, дзеці там рыдалі ад шчасця таго, што мы сустрэліся нарэшце. Самае лепшае за апошні час, што са мной здарылася. Адседзела я не шмат, я ж кажу, экскурсія, всяго 3 месяцы. Мне, конечно, хапіла. Алеся Бяляцкага нават сустрэла ў калідоры, я так нават загадала. Калі я яго пабачу, то мне все будзе добра. І нават ён мяне пазнаў. Царква Святой Троіцы ёсць мураваным помнікам перамозе, нашай знакамітай перамозе падворшай. Каб залячыць у сэрцы раны, забыць пра долю цяжкіх глум, прыйдзіце да касцёла Ганны, тут знікнуць цені цяжкіх дум. Вітаю, з вами Валярына і праект «Беларус беларусу». Ён для тых, хто мае патрэбу ў падтрымцы і для тых, хто хоча і можа падтрымаць, для тых, хто верыць у беларускую салідарнасць. За час існавання праграмы мы, дзякуючы вам, нашым гледачам, дапамаглі больш за сотні наших герояў. Сярод іх як і сем'і палітвязняў, так і рэпрэсаваныя беларусы. З Беларусі, Украіны, Грузіі, Літвы, Польшчы і іншых краёў. Вы бачыце толькі маленькую частку нашай працы на экране. А насамрэч гэта пастаянная камунікацыя, стэлефаноўванне, ліставанне з нашымі героямі і з тымі, хто хоча ім дапамагчы, з вамі, нашымі гледачамі. Моя гераіня сёння палітзняволеная Валерыя Чарнаморцава. Яна не так даўно збегла з хатняй хіміі і цяпер знаходзіцца ў Вільні. Валерыя прафесійны экскурсавод, і яна напраўду вельмі любіць Беларусь і цудоўна давала рады са сваёй прафесіяй на радзіме. Але апынуўшыся ў Літве, яна сутыкнулася з тымі праблемамі, з якімі можам дапамагчы толькі мы. Дакладней, вы, нашыя гледачы. Гэбісты, якія мне вламіліся у кватэру, сказалі, што яны мяне арыштоўваюць за экскурсію в Курапаты. Ну, конечно, судзілі мяне за марш. Адзін, дзякуй Богу, марш. І калі я запыталася ў іх, ці в амерыканку, ну, бо гэбісты, яны кажуць, не заслужыла, так што паехала всяго толькі на экскурсію на Валадарку. Адседзела я не шмат, я ж кажу, экскурсія, всяго 3 месяцы. Мне, конечно, хапіла. Маглі б пры жаданні, конечно, раскруціць на больш, но тым не менш, всяго 2,5 гады хіміі, хатняй. Ну, я разумела, што паколькі ноут, хоць і разбіты і скінуты з балкона, але все-таки ў іх пры жаданні яны могуць накруціць колькі заўгодна і што, ну, трэба з'язджаць. Тым больш, што я так разумею, яны нават на гэта пэўным сэнсе намекалі. Кнігі, якія я взяла з сабой на прарыв, эвакуацыі, это, конечно, вот 2 кніжкі Ларысы Геніуш, дакладней, адна Ларысы Геніуш, другая «Незабыўныя ксівы» Васіля Супруна, які ён перапісваўся ў гулагу такімі незаконнымі, цяперашнімі, як мы б сказалі, малявамі. Вот, і таксама вось гэты фотаздымак бабулі, як мне напісалі на Валадарку, калі перадавалі гэты здымак. Ну, Ларыса Геніуш – гэта прыклад жыцця, якая сама прайшла гулаг, сакратарка Беларускай Народнай Рэспублікі. Вот акурат днямі ў яе была гадавіна нараджэння ў вечнасць, гадавіна сыходу ў нябёсную Беларусь. Ну, вучуся ў магістратуры ЕГУ на развіцці культурнай спадчыны. З працай пакуль што складана. Я, конечно, ніколі не адмаўляюся, калі да мяне звяртаюцца беларусы правесці іх па беларускіх мясцінах Вільні, но я это не раблю камерцыйна, я это не маю права рабіць камерцыйна. Ну, калі нехта нешта ахвяруе, але ёсць такія рэчы, што я это раблю бясплатна, то бок это не... Ну, мне вельмі прыемна паказваць, што я ведаю. Вільня – мультыкультурны горад. І мы, як і іншыя народы, маем права, мы, беларусы, таксама
шукаць тут беларускія мясціны. Ну, слухайце, самае галоўнае сэрца беларускай Вільні – это базыльянскія муры. Калі вы не ведаеце, дзе знаходзяцца базыльянскія муры ў Вільні і чаму яны ёсць сэрцам беларускай Вільні, то вам, магчыма, патрэбна, каб я вас трошку павадзіла. Это самае галоўнае. Можа быць, тая ж самая Ганна, каб залячыць у сэрцы раны, забыць пра долю цяжкі глум. Прыйдзіце да касцёла Ганны, тут знікнуць цені цяжкіх дум. Пісаў Богданович. Зараз мы падышлі да тых самых базыльянскіх муроў, сэрца беларускай Вільні, 7 стагоддзяў беларускай, у тым ліку беларускай гісторыі. Ну вось гэтую перспектыву акурат з касцёлам усіх святых маляваў Язэп Драздовіч. Захаваўся ягоны малюнак. Ну вось гэта, бачыце, Константин Иванович Астрожскі, знакаміты пераможца бітвы пад Воршай. І фактычна гэты храм, царква Святой Троіцы, ёсць мураваным помнікам перамозе, нашай знакамітай перамозе пад Воршай. Ну, мы яшчэ таксама арганізоўваем квесты па Вільні з маёй сяброўкай. Спрабую неяк арганізоўваць нейкія цікавыя. Прынамсі, 2 разы мы ладзілі вандроўкі ўжо за Вільню, прысвечаную Радзіславу Саракомлю, прысвечаную Францішку Бухшевічу. І, канешне, мае такія планы, жадання арганізоўваць вандроўкі для беларусаў. Я зараз атрымліваю невялічкую стыпендыю для рэпрэсаваных, але, канешне, гэтай стыпендыі, уласна кажучы, у асноўным хапае толькі на аплату навучання. Калі так падумаць, што мне патрэбна, якая ў мяне ёсць бліжэйшая мэта, гэта, канешне, курсы экскурсаводаў віленскія. На жаль, зараз, як я даведалася, у цэнтры занятасці іх не змогуць праплаціць, таму зараз мушу збіраць на курсы экскурсаводаў. Ну, канешне, у нас адна мара, каб змянілася штосьці ў Беларусі, каб вярнуцца ў Беларусь. Найперш, каб выйшлі тыя людзі, з якімі я сидзела і якія зараз у турмах. Это кожны дзень пра гэта, конечно, думаеш. Я сидзела з Машай Рабковай, з Марфай. Это, конечно, была такая, ёсць такі характар моцны, магутны. Она ўсім дапамагала, і я думаю, і зараз дапамагае. На той момант, калі я потрапіла ў яе камеру, она ўжо 2 гады там сидзела, усяго 2,5 гады она прасидзела на Валадарцы. Бачыла і Марыну Золатаву, і Людмілу Чэкіну, сустракалася на адстойніках. Дарэчы, Алеся Бяляцкага нават сустрэла ў калідоры. Я так нават загадала. У іх тады суды былі, і ў мяне прызначылі суд, і я загадала, што калі я яго пабачу, то у мяне все будзе добра. І нават ён мяне пазнаў. Ну, кожны дзень ты жывеш з адчуваннем, што я там магу пачакаць тут, колькі заўгодна, як бы мне цяжка не было. А вось як яны там? Так хочацца, каб больш ніхто не паміраў і каб усе выйшлі бліжэйшым часам. Нягледзячы ні на што, Валерыя не згубіла, не страціла свайго аптымізму. Яна захапляецца як Ларысай Геніюш, так і Марфай Рабковай. Яна, будучы паплечніцай Паўла Севярынца і адданая душой Беларусі, працягвае справу захавання лёсаў і каштоўнасцяў нашых герояў беларускай гісторыі. Калі вы хочаце падтрымаць яе, лістуйце да нас. Гэта можна зрабіць з любога пункту свету, публічна альбо ананімна. А галоўнае, памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы разам, там і Беларусь. Нагадаю, з вами Валярына і праект «Беларус беларусу». Ён для тых, хто мае патрэбу падтрымцы, і для тых, хто хоча і можа падтрымаць. Для тых, каму важная салідарнасць. Не так даўно я расказвала вам гісторыю актывіста, прафесійнага кухара Барыса Курыловіча. Ён удзельнічаў у пратэстах у 2020 годзе, а пасля быў вымушаны з'ехаць. І працаваў у легендарнай карчме 1863.
Пасля у яго памёр тата, ён не змог паехаць на пахаванне, расстаўся з жонкай, не бачыў дзяцей, захварэў на клінічную дэпрэсію, і ўсё гэта разам адбілася на ягоным здароўі. Ён нават страціў частку зубоў на нервовай глебе. І Барысу спатрэбілася нашая падтрымка. Ён сабраў сілы і сам напісаў да нас з просьбай пра салідарнасць, пра тое, каб мы расказалі ягоную гісторыю. Вельмі цяжка пачынаць усё з нуля, і з-за гэтага пачалася глыбокая дэпрэсія. Я ўпаў у дэпрэсію, ужо больш як 1,5 гады не бачу сваіх дзяцей, сваю сям'ю, родных. І вось на фоне гэтай дэпрэсіі, на фоне гэтых усіх цяжкасцей пачаліся праблемы са здароўем, дзякуючы літоўскім дактарам, якія вельмі дапамагаюць тут. І дзякую Богу, гэта было такое дапамога вельмі добрая. І я трошкі узняўся, і тады ўжо, калі выйшаў з бальніцы, вырашыў напісаць праграму, бо сума для майго лячэння вельмі непад'ёмная, я не змагу сам гэта зрабіць. І ў выніку у нас атрымалася яго падтрымаць. Прывітанне, Барыс. Прыемна на цябе глядзець, і на апошніх фотаздымках ты ўвесь усмешлівы. Раскажы, што памянялася ў тваім жыцці? Ну, канешне, змянілася, бо да мяне нарэшце прыехалі дзеці. Я быў вельмі шчаслівы чалавек. 10 дзён, якія яны былі са мной. Сустрэча была такая, ну, усе плакалі, дзеці там рыдалі, але не ад шчасця таго, што мы сустрэліся нарэшце. Я іх вазіў тут, куды яны толькі хацелі, што яны толькі хацелі, я ім даваў, дазваляў рабіць, што яны захочуць, і мне было вельмі здорава, я быў вельмі шчаслівы. Это было самае лепшае за апошні час, што са мной здарылася. Мы разам з табою складалі тэкст на байсол, на збор. Раскажы, як гэта адбывалася, у які момант ты атрымаў гэтую падтрымку, на што яна была патрачаная, ці мэтава, як твае зубы, як твоё самаадчуванне? Ну, збор праходзіў так вельмі цікава, пакрысе. Потым ён неяк так цікава завіс. Я ўжо думаў, ну нічога страшэннага, калі хоць нейкая сума атрымалася, мне будзе вельмі дапаможа яна. А потым у адзін момант яна проста закрылася. Калі гэты чалавек закрыў амаль большую частку гэтай сумы, я не ведаю, хто гэта, і, мабыць, не даведаюся, але я яму вельмі удзячны. Быў такі выпадак, што лекар, які дапамагае мне з зубамі, усталёўвае мне зубы, ён убачыў ролик з нашай, што мы здымалі тады, і ён мне зрабіў вялікую зніжку, велізарную зніжку. Яго завуць Андрэй, ён украінец, ён паглядзеў, сказаў, што я дапамагу, і амаль ён з мяне нічога не бярэ, толькі за матэрыялы. Потым быў момант, калі ля магазина мяне сустрэла беларуска, убачыла, падышла да мяне і сказала, што я бачыла вас па праграме «Беларус беларусу» і хачу вам дапамагчы. Яна проста мне ўсунула грошы, сказала, гэта ад нас, проста дапамога. «Беларус беларусу» настолькі гэта дае цеплыні, дае надзеі на тое, што мы разам. Гэтая сума патрачана яшчэ не ўся. Частка пайшла на зубы, частка пайшла на плату кватэры, частка ідзе на лекі, якія я набываю. І яшчэ засталося, бо мне яшчэ трэба далей працягваць лекаванне, таму я вельмі так сціпла абыходжуся з гэтымі грашамі, хачу, каб мне іх хапіла ўсё ж такі. Ну, я думаю, што іх хопіць, это дастаткова. Таксама хочу запытацца пра твой псіхалагічны стан. Як ты ці можаш бачыць людзей, працаваць, усміхацца людзям?
Ну так, бо я ж праходжу лекаванне, я хаджу да псіхолага, псіхіятра, стан палепшыўся, я пачаў усміхацца. Таксама вельмі ўдзячны свайму доктару Ганне. Яна беларуска, працуе тут у цэнтры дапамогі беларусам і украінцам. І я да яе хажу, з ёй размаўляю. Яна мне вельмі дапамагае. Каб не вы, нічога гэта не было, і я не ведаю, дзе б я цяпер быў бы, і што б са мной было. Конечно, я вельмі вам удзячны. Хачу падзякаваць усім беларусам, хто дапамагаў, хто данаціў, хто прысылаў, і кожны мне не было не важна, это 1 евро, ці 2, ці 10, гэта не важна. Кожная копейка была для мяне важна. Як жа ўсцешна, што вашая салідарнасць дапамагла і чарговы беларус змог не расчаравацца, устаць на ногі і рушыць далей. Калі вы хочаце падтрымаць іншых нашых герояў, гэта можна зрабіць як публічна, так і ананімна, з любога пункту свету. А галоўнае памятайце, беларус беларусу, любоў, падтрымка і перамога. Дзе мы разам, там і Беларусь.